У давнія часы сфармавалася і фанетыка нашай мовы, лексічны склад, але яна пры сутыкненні, пры ўзаемадзеянні з іншымі народамі актыўна брала і лексіку, запазычвала лексіку і новыя з'явы. І гэты працэс працягваецца і да нашага часу. І мова зараз валодае велізарным патэнцыялам. Больш за тое, я лічу, што наша беларуская мова паслужыла, з'яўляецца протамовай славянскіх народаў, бо мы ведаем, і ўжо гэта гіпотэза набывае такое пацверджанне, што прарадзімай славян, ядром славянскай цывілізацыі з'яўляецца беларускае палессе. І адсюль пачалося рассяленне славянства па ўсім, так сказаць, цэнтральнай і ўсходняй Еўропе. Пытанняў вельмі шмат, і вот, напрыклад, ладзяцца зараз шматлікія канферэнцыі і ў прэс-цэнтрах, і ў прэс, да? Таму вельмі важна падкрэсліць вот такую, можа быць, трыадзінства вось гэтай з'явы, як і дзень роднай мовы, і ўвогуле існаванне, функцыянаванне беларускай мовы. Гэта адукацыя, культура і, безусловно, медыяпрастора. Потому что на медыяпрастору сёння ускладваюцца абсалютна новыя задачы, ты, якія, можа, раней выконвала недзе літаратура, ці кінематограф, ці тэатр. Сёння свет становіцца медыяцэнтрычным.